Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Молися за нас, Świętaja Bogorodica. Kab stali się my godnymi obiecaniu Chrystowych. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Я дорога, правда и житье. Правда з'являється мірою сапраўднай чалавечнасці і прыналежнасці да хрысціянства. Мерою таго, наколькі мы на справе адпавядаем таму, што з'яўляецца узорам для нашага жыцця – Хрысту. Ад таго, ці паступае чалавек згодна з аб'ектыўнай праўдаю, са сваім сумленнем, залежыць наша прыналежнасць да Хрыста. Пілат, умываючы рукі, пытаўся, што такое праўда, і трымаў на гэта пытанне адказ. Я на тое нарадзіўся, на тое прыйшоў на свет, каб сведчыць о праўдзе. Існуе толькі адна праўда ў чалавеку, аб яго жыцці і прыназначэнні. Гэтую праўду прынёс нам Христос у Евангеліі. Гэтую праўду ён абвяшчаў усім сваім жыццём. Гэтую праўду ён абвяшчаў сваёй мукаю, смерцю і воскресеннем. Гэта праўда пра тое, што чалавек паходзіць ад Бога, што чалавек прызначаны для Бога. Гэта праўда пра Сына Чалавечага, які прыняў людскую натуру, каб вызваліць яе з няволі першароднага граху. Христос нарадзіўся для таго, каб сведчыць о праўдзе перад усім чалавецтвам. А кожны чалавек нараджаецца для таго, каб ісці ў святле гэтай праўды, ісці дарогу, якая вядзе да жыцця. Таму мы маем настаўніка, які вучыць нас праўдзе, які адначасова з'яўляецца нашою дарогою жыццём, жыццём як часовым, так і вечным. Таму можа здавацца, што чалавеку лёгка ісці шляхам праўды, што дарога гэта добра вызначана, што памылкі пазбежныя. У той жа час жыццё сведчыць аб іншым. Чалавек хоча хадзіць у цемры, збочвае з дарогі праўды, выбірае крывыя сцежкі, якія нікуды не вядуць. Хто не хоча ісці за мною, той ходзіць у цемры і няма ў ім праўды. Пра гэтае адхіленне чалавечага сэрца ўжо ў часы старога запаведу ведаў псальміста, таму хваліў чалавека, які ходзіць дарогамі Пана. Шчаслівы чалавек і не ходзіць заради бязбожных, і не ўзводзіць на шлях грэшных, і між насмешкаў не засядае, але в законе Пана яго асалода, над імі разважае і дзень, і ўначы. А як паводзіць сябе сучасны чалавек, сутыкаючыся з праўдаю, якую трэба вызнаць перад іншымі? Цікавае назіранне робіць ксёндз Мячыслаў Малінскі, аўтар шматлікіх кніг разважанняў аб веры. Самае галоўнае – быць верным праўдзе. Я на тое нарадзіўся, на тое прыйшоў на свет, каб сведчыць о праўдзе. А колькі ж сярод нас такіх, што ўбачылі праўду, але хуценька заплюшчылі вочы і паспяшаліся адысці, уцяклі ад яе, баючыся наступстваў, якія яна можа прынесці. Крыж – гэта сімвал не мукі, а перамогі. Перамогі над страхам, над любов'ю да выгодаў. Гэта сімвал чалавечнасці. Твоей обороне отдаемся. Świętaja Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas doruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.